Чаму яўрэі такія працвітаючыя? Я давыдаўся сакрэт. І, магчыма, гэта самая неверагодная рэч, якую вы пачуеце сёння, але ў канцы ўсяго гэтага вы убачыце, што гэта праўда, і будзе вельмі варта паглядзець гэтае відэа да канца. Дазвольце мне растлумачыць, чаму яўрэйскі народ з'яўляецца самым працвітаючым у свеце. Сакрэт яўрэйскага працвітання быў схаваны на працягу усяго гэтага часу з 3000 гадоў таму, і ніхто ніколі не змог разгадаць гэтую таямніцу, пакуль яна не была сапраўды раскрыта. І вы яго зараз пазнаеце. Я даследаваў шмат месцаў па ўсім свеце, і ўсюды, дзе я бываю, яўрэі заўсёды лічацца самай працвітаючай групай людзей, якія жывуць у гэтых мясцінах. На працягу апошніх 2000 гадоў яўрэяў выганялі ці ізалявалі амаль ва ўсіх краінах свету, але яны зноў і зноў змаглі аднаўляцца, пачынаць з нуля і назапашваць значныя багацці ў новых тэрыторыях. Нават калі іх зноў выганялі, яны заўсёды пачыналі з нуля і дасягалі паспеху. Сакрэт багацця яўрэяў заключаецца ў тым, што гэты народ заўсёды меў больш разумення пра тое, як змагацца з грашыма, чым іншыя людзі ў свеце. Мудрасць гэтых вечных парад, якія я збіраюся раскрыць вам, перадаецца з пакалення ў пакаленне, дазваляючы незлічоным людзям будаваць фінансавае багацце і асабісты рост. Калі вы будзеце сачыць за гэтымі простымі парадамі, вы зможаце кіраваць сваімі фінансамі і, магчыма, назапасіць вялікае багацце, хто ведае мільёны і мільёны долараў. Гэтыя парады не толькі пра грошы, але і пра вашу асабістую дысцыпліну і паказваюць любоў паміж вамі і вашай сям'ёй. Пакуль мы будзем прыносіць гэтыя каштоўныя парады яўрэйскага народа, вы убачыце, што гэта можа прымяняцца да любой веры ці эканамічнай сітуацыі. Гэта самы стары фінансавы метад у свеце і адзіны, які захаваўся на працягу стагоддзяў. Давайце працягнем далей. Ці чулі вы, што для таго, каб быць багатым і працвітаючым, трэба візуалізаваць і паўтараць гэта сцвярджанне, пакуль яно не стане магутным жаданным, якое прыцягне больш працвітання. Тады пракаментуйце. Я вучуся быць багатым у яўрэяў. Проста пракаментуйце. Я вучуся быць багатым у яўрэяў. Гэта паказвае, што вы сапраўды хачаце быць багатым. Калі я убачу ваш каментарый, я пастаўлю сэрцайка. Цяпер, калі вы ўжо пракаментавалі, давайце працягнем. Яўрэйскае працвітанне. Першы пункт назірання – падтрымлівайце пустэчу запоўненай, не марнуючы занадта шмат на бескарысныя рэчы. Колькі разоў мы купляем рэчы, якія нам не патрэбныя, або адзенне, якое мы ніколі не будзем насіць толькі таму, што адчуваем неабходнасць купіць і не можам устрымацца. Калі мы дзейнічаем так, мы на самай справы запаўняем пустэчу ў нашым жыцці даўгамі. І гэта не тое, чаго вы хачаце, праўда? Гэта павольны, але верны шлях да самазнішчэння, які крок за крокам прыводзіць нас да дэпрэсіі і беднасці. Што нам трэба навучыцца, гэта змагацца з гэтымі сітуацыямі такім чынам, каб прыносіць святло і працвітанне замест большай блытаніны. Давайце уявім на момант, што ў нас жывуць два істоты. Першы – гэта звер, які прадстаўляе некантраляваную частку нашай душы, якая кантралюе нашы жаданні, нашу жаднасць, наш апетыт да матэрыяльных даброт і нашу патрэбу ў неадкладным задавальненні. Ён жыве ўнізе нашай жывата і хаця становіцца больш тлустым. Чым больш мы яго кармім, тым складанай становяцца нашы жыцці. Яго мэта – выклікаць беспарадак. Аднак гэты наш Бог быў створаны для таго, каб служыць супрацьвагай нашаму другому унутранаму існасці – анёлу. Анёл ведае, што правільна і што не, але часам звер яго перамагае. Сапраўдная праблема ў тым, што мы кормім звера,
дазваляючы яму бегаць свабодна і перамагаць анёла, і гэта адбіваецца на нашых фінансах. Вось чаму наша зарплата уваходзіць і выходзіць так хутка, робячы працвітання немагчымым. Такім чынам, давайце зробім нешта іншае. Замест таго, каб карміць звера за кошт нашай будучыні, давайце паспрабуем кантраляваць яго і выкарыстоўваць яго на нашу карысць, а не супраць нас. Першая рэч, якую вы павінны зрабіць, гэта зірнуць унутр сябе і зразумець, што вы аднолькава адказныя як за свае поспехі, так і за свае няўдачы. Для таго, каб быць паспяховым у жыцці, вельмі важна, каб вы гэта зразумелі. Наступны раз, калі падумаеце купіць нешта дарагое, выйдзіце з крамы і разважайце пра пакупку на працягу тыдня. Ігнаруйце звера, які прымушае неадкладнае задавальненне здавацца такім прывабным. Я веру, што сапраўдная дэфініцыя багацця – гэта ацэньваць тое, што вы ўжо маеце замест таго, каб жадаць таго, чаго ў вас няма. Пункт для разважання. Сакрэт яўрэйскага працвітання – гэта сапраўдная дэфініцыя багацця. Бачце сваё багацце з Божага пункту гледжання. На працягу многіх гадоў розныя групы лічылі сябе ахвярамі, некаторыя былі ад войнаў і злачынстваў, але яўрэі, якія былі ахвярамі зноў і зноў на працягу гісторыі, бачаць сябе як выжылыя. Розніца паміж выжыўшымі і ахвярамі ў тым, што выжыўшыя працягваюць сваё жыццё пасля трагедыі, а ахвяры застаюцца, аплакваючы свае страты. Мы разумеем, што ўсё, што ёсць у Бібліі, мае мэту навучыць нас чаму-то. Мы бачым, што Бог выдзяліў час для працы і ўтрымання сёмага дня як дня адпачынку. Канцэпцыя бюджэту была створана Богам, каб прапанаваць нам працвітаючае жыццё і ў свіце, які ён стварыў для нас. Таму мы павінны навучыцца ствараць бюджэт, каб імітаваць Бога ў нашым фінансавым жыцці. Навучэнне гэтым вечным ісцінам не толькі падрыхтуе вашу сям'ю да лепшай будучыні, але і зменіць гісторыю вашай сям'і назаўсёды і дасць вам неабходную самаўпэўненасць. Вы пачнеце прачынацца кожны дзень, узбуджаныя тым, што жывяце, і ведаючы, што сёння лепш, чым учора, а заўтра будзе яшчэ лепш. Давайце практыкавацца, пракаментуйце так. Сёння было лепш, чым учора, а заўтра будзе лепш, чым сёння. Зрабіце гэта, і вы будзеце падключаны да патаку працвітання. Да гэтага часу вашы грошы кіруюць вашымі дзеяннямі і працай. Цяпер вы павінны павярнуць гэты ключ, навучыўшыся казаць сваім грошам, як працаваць на вас. Пункт для разважання. Як стаць багатым паводле сакрэтаў яўрэяў. Фінансавы гульнявы спорт – гэта камандны спорт. Звярніце на гэта увагу. Кіраванне фінансамі – гэта камандная праца. Бог устанавіў саюз з Ноем пасля патопу і таксама з Абрагамам. Саюз – гэта кантракт паміж двума бакамі. Каб фінансава праспэраць, вам трэба стварыць тое, што я называю саюзам са сваёй сям'ёй. Гэты саюз пакажа вашая прыхільнасць да іх і да будучыні, якую вы жадаеце разам, і яны павінны таксама прыхіляцца. Пачніце быць шчырымі пра тое, як выглядае ваша цяперашняя фінансавая сітуацыя і куды вы жадаеце пайсці. Размаўляйце пра рэчы, якія абодва гатавыя ахвяраваць для больш працвітаючай будучыні. Каб прасунуцца фінансава, усе павінны быць у адзіным ключы і ўзгодзе, бо вы і ваша сям'я літаральна ў адной фінансавай лодцы, як і Ной і яго сям'я былі ў каўчэгу. Яўрэйскія рабіны праводзяць шмат гадзін, даючы парады жанатым людзям, і ў кожным выпадку ім падабаецца размаўляць з парамі не толькі пра сумяшчальнасць і любоў, але і пра адносіны з грашыма. Калі вы і ваш партнёр не знаходзіцеся на адной фінансавай хвалі, ёсць вялікая верагоднасць, што ваш шлюб не зможа працаваць. Шлюб не можа быць адзіначным намаганнем. Фінансавыя праблемы – гэта галоўная прычына развадаў. Грошы – гэта энергія. Яны задавальняюць нашы асноўныя патрэбы і даюць нам выбар і магчымасці. Калі мы эканомім і назапашваем багацце, мы можам выбіраць, ці хочам мы працаваць, ці калі мы хочам працаваць.
Мы можам выбраць, ці дапамагчы дабрачыннасці або унесці уклад у гуманітарную працу ў іншых частках свету. Мы таксама можам даць наступным пакаленням больш магчымасцей. Паводле яўрэйскай традыцыі, акт дабрачыннасці можа змяніць негатыўны дэкрэт з нябёсаў. Дабрачыннасць не толькі паляпшае свет вакол нас, але і удасканальвае нас як асоб. Гэта сакрэт таго, як яўрэі пабудавалі абарону ад бедстваў у партнёрстве з Богам. Дзялены стварае прастору ў нашым жыцці, каб больш дабраславенняў магло прыйсці. Калі вы пачнеце ахвяраваць, вы увойдзеце ў бясконцы цыкл. Вы атрымліваеце, вы ахвяруеце і патым атрымліваеце больш. Цяпер зверніце увагу на тое, што будзе далей. Калі вы будзеце глядзець гэта відэа да канца, вы, верагодна, станеце першым багатым чалавекам у сваёй сям'і, бо я навучу вас вельмі важным рэчам. Дазвольце мне задаць вам пытанне, ці хочаце вы быць паспяховым у жыцці. Вы можаце навучыцца быць паспяховым гэтак жа, як вывучаеце матэматыку, хімію ці біялогію. Такім жа чынам, як вы вывучаеце гэтыя рэчы, вы можаце навучыцца быць паспяховым таксама, што зусім адрозніваецца ад паспеху. Быць паспяховым – гэта адна справа. Мець паспех – гэта іншае. Напрыклад, можа быць футбаліст, які мае вялікі паспех у гульні ў футбол. Але вы убачыце, што яго асабістае жыццё – гэта поўны хаос. Гэты чалавек мае паспех у футболе, але не паспяховы ў жыцці. Каб быць паспяховым у жыцці, трэба працаваць у розных сферах – асабістай, прафесійнай, фінансавай, сямейнай, сацыяльнай і сяброўскай. Вось гэта і ёсць вялікая розніца паміж паспехам і дасягненым паспеху. Што вы шукаеце? Вы хочаце мець паспех у нейкай канкрэтнай справе ці хочаце быць паспяховым ва ўсім? Пакіньце свой каментарый. Я ўжо хачу папярэдзіць, што калі вы хочаце быць паспяховым, глядзіце гэта відэа да канца, бо ў канцы гэтага відэа вы знойдзеце вельмі каштоўныя парады. Вернёмся да нашай аналізу. Цяпер вы, напэўна, думаеце, каб быць паспяховым, мне трэба было нарадзіцца ў багатай сям'і. Не. Наадварот, паспяховыя людзі ў жыцці ў асноўным мелі цяжкае дзяцінства. 85% людзей, якія лічаць сябе паспяховымі ў Бразіліі, паходзяць з сціплых сям'яў, гэта значыць, працавалі наймітамі ў каго-небудзь і перажылі цяжкія часы. Такім чынам, вы не асуджаны быць тым, кім заўсёды былі. Ваша мінулае ўжо прайшло, і вы не можаце яго змяніць, але ваша будучыня яшчэ не напісана. Вы можаце пачаць пісаць яго сёння. Калі вы зможаце зразумець гэта зробіць велізарную розніцу ў вашым жыцці проста з-за разумення гэтай перспектывы на заўтра. Выдайце, што мы адзіныя жывёлы на планеце Зямля, якія маюць здольнасць трансцэндэнтаваць. Гэта значыць пачаць зноў. Неважна, дзе вы нарадзіліся, неважна, як вас выхоўвалі ў дзяцінстве, неважна, што вы рабілі ці не рабілі да гэтага дня. Заўтра вы можаце адкрыць новую кнігу і пачаць першую старонку. Гэта называецца трансцэндэнцыя, але каб зрабіць гэта, мы павінны зрабіць некаторыя змены. Па-першае, вы, я, усе ведаем, пра што я кажу пра шэраг перакананняў. Наш аперацыйны рэжым заснаваны на нашых перакананнях, і гэтыя перакананні часта з'яўляюцца неспрыяльнымі. Яны не прынасяць нам жаданых вынікаў. Перакананне становіцца састарэлым, калі яно не прыносіць нам таго, што мы хачам, гэта значыць развівацца. Такім чынам, давайце ліквідуем састарэлыя перакананні, якія не прыносяць нам жаданых вынікаў. Нам не трэба вынаходзіць ровар. Сакрэт тут у тым, каб прымусіць яго круціцца хутчэй, бо нехта ўжо прыйшоў раней, вывучыў усё гэта, даследаваў мільяны раў, паспяховых людзей, не толькі ў плане грашай, але і ў плане сям'і, здароўя і г.д.
І здолеў вызначыць, якія агульныя звычкі ёсць у гэтых паспяховых людзей. Такім чынам, вы хачаце рухацца да паспеху. Я хачу ведаць, адкуль вы выхадзіце. Калі у вас няма яснага уяўлення, адкуль вы выхадзіце, амаль немагчыма дасягнуць паспеху, які вы шукаеце. Першае, што мы павінны ведаць, гэта ваш узровень самаацэнкі. Такім чынам, я зраблю вельмі просты апытальнік з адказы «так» або «не». Возьмем 5 сфер у вашым жыцці. Здароўе, сям'я, фінансы, прафесійнае жыццё і сябры. Для кожнай з гэтых сфер вы дакладна вызначыце ацэнку ад 1 до 10. Патым мы складзем гэтыя ацэнкі, і вы ўбачыце, што атрымаецца. Пачнем спачатку са здароўя. Мы ведаем людзей, якім 30 гадоў, і яны ніколі не хварыюць, праўда. І таксама вы, напэўна, ведаеце людзей, якія хварыюць кожны дзень. Такім чынам, вы павінны ацаніць сваё здароўе. Калі вы ніколі не хвараеце і заўсёды ў парадку, вы паставіце сабе 10, таму што вы абсалютна здаровыя. Калі вы хвараеце кожны дзень, вы паставіце сабе 1. Такім чынам у вас ёсць ацэнка ад 1 до 10, і вы павінны выбраць ацэнку, якую вы лічыце заслужанай. Цяпер пяройдзем да вашай сям'і. Калі я кажу пра сям'ю, маю на ўвазе сямейны круг, вашыя бацькі, дзеці, браты і сёстры, дзядзькі, уся ваша сям'я. Якую адзнаку ад 1 до 10 вы паставіце? У вас ідэальная выдатная сям'я, няма нічога, што трэба змяніць, тады гэта 10. Глядзіце, спачатку вы паставілі адзнаку за сваё здароўе, цяпер пастаўце адзнаку за сваю сям'ю. Цяпер пяройдзем да вашага фінансавага жыцця. Як ваш банкаўскі рахунак? Калі вы страціце працу сёння, калі спыніце працаваць сёння? Калі з вамі здарыцца нешта непрадбачанае зараз, колькі часу вы зможаце падтрымліваць той жа ўзровень жыцця, які маеце цяпер? Гэта мае назву рэзервавы фонд. Гэта колькасць дзён, на працягу якіх вы зможаце падтрымліваць свой узровень жыцця, калі вашы даходы перапыняцца. Калі вы спыніце працаваць сёння, ці дастаткова вы ўжо зарабілі, каб грошы працавалі на вас. Бо грошы – выдатны работнік, але дрэнны начальнік. Калі вы працуеце на грошы, маё спачуванне. Але калі з іншага боку вы прымушаеце грошы працаваць на вас, усё добра, бо гэта тое, што грошы робяць добра, працуюць на вас. Такім чынам, як ваше фінансавае жыццё, вы можаце не працаваць некаторы час. Скажам, сёння вы вырашаеце спыніць працаваць, і тое, што ў вас ёсць назапашана або інвеставана, будзе прыносіць дастаткава, каб падтрымліваць ваш узровень жыцця. Якую адзнаку вы заслугоўваеце? Калі вы маеце запазычанасці, марнуеце больш, чым зарабляеце, або калі вы зарабляеце і адразу ўсё марнуеце, вы паставіце сабе адзнаку блізкую да 1. Не я выбіраю гэтую адзнаку, а вы такім жа чынам, як вы выбралі адзнаку за сваё здароўе, выбралі за сваю сям'ю, цяпер выбіраеце за сваё фінансавае жыццё. Цяпер пяройдзем да вашай прафесійнай жыцця. Дазвольце мне задаць вам вельмі простае пытанне. Калі б вы выйгралі заўтра $1 мільён у латарэю, праз 2 дні вы працягнулі б рабіць тое ж самае прафесійна, што і зараз, ці змянілі б сваю дзейнасць? Калі вы выйграеце $1 мільён заўтра і праз 2 дні займаецеся тым жа, гэта азначае, што вы ў поўнай гармоніі са сваёй прафесійнай дзейнасцю. Таму вы заслугоўваеце 10. Калі ж вы з нецярпеннем чакаеце выхаду на пенсію, гэта значыць, што вы незадаволены тым, што робіце, таму заслугоўваеце адзнаку блізкую да 1 або 2. Мы разглядзелі наша здароўе, паставілі ацэнку для сям'і, ацэнку для фінансаў, ацэнку для працы. У мяне ёсць яшчэ адна ацэнка – гэта сяброўства. Я не кажу пра знаёмых, я кажу пра сяброў, на якіх вы можаце разлічваць. На каго вы можаце разлічваць сёння? Каго вы ведаеце, хто дапаможа вам, калі вы памраце сёння? Хто прыйдзе на вашу пахаванне заўтра без сумневаў? Гэта добрае пытанне, каб убачыць, хто знаходзіцца побач з вамі.
Такім чынам, сяброўства у вас ёсць дзве рэчы. Па-першае, колькасць сяброў, і па-другое, якасць гэтых сяброўстваў. Часам значна важней мець менш сяброў, але лепшай якасці. І так, якая ацэнка? Ну, цяпер вы ўжо паставілі ацэнку за сваё здароўе, за сваю сям'ю, за свае фінансы, за сваё прафесійнае жыццё і за сваё сяброўства. Дадайце гэтыя 5 ацэнак, калі ласка. Цяпер я выкарыстаю прыклад, каб дапамагчы вам. Дапусцім, я паставіў 7 за ўсе гэтыя 5 сфер майго жыцця, склаў 7 5 разоў, атрымліваецца 35. Я бяру гэты лік і памнажаю на 2. Цяпер у мяне ёсць 70. Гэта значыць, што я працую на 70% свайго патэнцыялу самаацэнкі. Зрабіце гэта і паглядзім, што атрымаецца. Вазьміце гэтыя 5 ацэнак, зрабіце суму і памнажайце на 2. Цяпер вы выдаеце, адкуль вы выходзіце. Дапусцім, калі я выхожу з 70%, гэта значыць, што я выкарыстоўваю 70% сваёй самаацэнкі, 70% патэнцыялу сваёй душы. Калі цяпер я беру гэты патэнцыял і павялічваю да 72 або 73, гэта робіць велізарную розніцу. Невялікая розніца ў выніках прыводзіць да велізарнай розніцы ў выніках. Прыкладам гэтага можа быць конь, які фінішуе першы. У параўнанні з канём, які фінішуе другі, розніца складае ў нос. Гэта невялікая розніца, толькі нос першага каня перайшоў лінію фінішу крыху раней, чым нос другога месца. Але падумайце, першага будуць памятаць назаўсёды, ён выйграе прыз і будзе шмат хваліцца, а другі – гэта толькі розніца ў нос. Ніхто не будзе памятаць, хто прыйшоў другім. Гэта таму, што гэта была розніца ў некалькі сантыметраў, долі секунд. Таму вучыцеся, што невялікая розніца ў выніках прыводзіць да велізарнай розніцы ў выніках. Параўнайце беднага і няўдачнага чалавека і мільянера і паспяховага чалавека. Яны ўстаюць прыкладна ў адну і тую ж гадзіну, ідуць спаць прыкладна ў адну і тую ж гадзіну. Такім чынам вы бачыце, што паміж імі няма вялікай розніцы, але тое, што адзін робіць, гэта невялікія дэталі, якія выконваюцца пастаянна і стратэгічна. І гэта робіць усю розніцу. І вось вы выявілі, што працуеце на 60% сваёй самаацэнкі. І вы пытаеце ў мяне, доктар Еден, як я магу палепшыць гэта. І вось прыходзіць крытычны момант. Я пакажу вам 3 рэчы, якія вы павінны зрабіць. Першая рэч – развіваць здольнасць візуалізацыі не таго, чаго вы не хачаце, а таго, чаго вы хачаце. Калі вы канцэнтруецеся на тым, чаго вы не хочаце, замест таго, каб канцэнтравацца на тым, чаго вы хачаце, гэта як быццам вы кіруеце аўтамабілем, глядзеўшы ў люстэрка задняга віду. Вы ведаеце, адкуль вы выходзіце, але не ведаеце, куды вы ідзяце. Эйнштэйн казаў, што ўяўленне больш важнае, чым віды. Кожны раз, калі была спрэчка паміж ведамі і уяўленне заўсёды перамагала. Таму вы павінны навучыцца уяўляць сітуацыю, якую хачаце. Яна павінна спачатку існаваць у вашым мозгу. Я прывяду прыклад. Вы марыце набыць новы дом. Другое, па чым вас судзяць, гэта ваша знешнасць. Вы хочаце гуляць за фламенга, не з'яўляйцеся там у форме флуміненсе. Вы хочаце ісці ў армію, не з'яўляйцеся там у шортах і майцы. Такім чынам, вы павінны быць адпаведна апранутыя да выпадку. Я буду весці лекцыю пра паспех, таму я павінен быць добра апранутым у адпаведнасці з сітуацыяй. Зразумела? Вы можаце глядзець гэтую лекцыю, як вам зручна. У шортах гэта не важна. Але калі б я даваў гэтую лекцыю ў царкве, напрыклад, я не мог бы быць у шортах і шлёпках. Я б выкладаў пра паспех, таму павінен быць апрануты ў форму паспеху. Знешнасць вельмі важная. Вас судзяць па вашай знешнасці і па тым, што вы кажаце. Пакуль вы не сказалі нічога, ніхто не ведае, ці разумны вы, ці не. Але як толькі вы сказалі нешта глупае, назад ужо не вернеш. Стрэл, выпушчаны з лука, не вяртаецца. Як толькі ён выпушчаны, слова сказана, і яно больш не належыць вам, яно выпушчана ў свет.
Таму, калі вы не ўпэўнены ў тым, што скажаце лепш застацца ў цішыні. Большасць мудрацоў паважаюцца за тое, што кажуць мала. І гэта не толькі тое, што вы кажаце, але і як вы гэта кажаце. Два чалавекі могуць сказаць адно і тое ж, але рэакцыя будзе зусім рознай. Ёсць выказванне: спявак важней за песню. Вы фанат вялікага спевака, праўда? Уявіце, што ў яго ёсць песня, якая кранула ваше сэрца. Гэта ж самая песня, выкананая спеваком, які вам не падабаецца, не будзе мець таго ж уплыву на вас. Таму выдайце, што вы скажаце, як вы гэта скажаце, і ў патрэбны час добра. Дазвольце мне падзяліцца яшчэ адным важным выданнем. Уявіце, што вы збіраецеся зрабіць торт. Гэты торт не зробіцца толькі з мукі, не толькі з масла, не толькі з яйка. Вядома, масла важнае, яйка важнае, неабходнае, але недастатковае. Торт паспеху, які мы вучымся рабіць, мае 6 інгрэдыентаў. Першы інгрэдыент – гэта самаацэнка, другі – гэта камунікацыя. Затым ідуць мэты, ідуць адносіны, ідуць праца і амбіцыі. Калі вы аб'яднаеце гэтыя 6 інгрэдыентаў з цярплівасцю і настойлівасцю, якія з'яўляюцца характарыстыкамі прафесіянала і якіх няма ў аматара. Аматар, хаця ўсё адразу, але прырода так не працуе. Світанак прыходзіць толькі пасля цэлай ночы і так далей. Вы садзіце насенне, на наступны дзень гэта не расліна, яно ўсё яшчэ насенне, пачынае свой працэс прарастання, але застаецца насенным. Таму я павінен разумець, што я на правільным шляху і павінен даць час, каб гэта адбылося. Шмат людзей робіць тут памылкі. Часто чалавек здаецца раней, чым рэчы адбываюцца, таму цярпенна і настойлівасць вельмі важныя. Я хачу пагаварыць з вамі зараз пра мэты. Трэба навучыцца ператвараць мару ў мэту, а патым навучыцца ператвараць мэту ў рэальнасць. Як я ператвараю мару ў мэту? Я ператвараю мару ў мэту, усталяваўшы дату. Усё тое, што вы хочаце калісьці, не адбудзецца. У вас будзе кніга, якая збірае пыл на паліцы ў вашым доме. Вы сказалі, што аднойчы прачытаецца яе. Але яна ўжо 4 гады там, бо аднойчы няма ў календары. Вы згодны? Каб гэта пачало адбывацца, патрэбна дата. Вы кажаце, аднойчы мы зрабім гэта. У календары няма дня з такім імем, таму гэта ніколі не адбудзецца. Цяпер, калі вы усталюеце дату, опа, вось тут ужо розніца. Вы павінны навучыцца ставіць даты на свае мары. Як толькі вы ставіце дату на сваю мару, яна перастае быць марай і становіцца мэтай, і універсум пачынае канспіраваць у вашу карысць. Але вы ператварылі мару ў мэту, але яе трэба ператварыць у рэальнасць. І гэта ўжо іншая гісторыя. Па-першае, хачу сказаць, што важнасць мэты не абавязкова ў тым, каб дасягнуць яе, а ў тым, каб паставіць вас у рух, бо, магчыма, нешта больш важнае адбудзецца на гэтым шляху. Хачаце паглядзець? Я вам дакажу. Падумайце пра 3 самыя важныя рэчы, якія адбыліся ў вашым жыцці да сёння. З таго часу, як вы сябе разумееце да сёння, што самае важнае адбылася. 3 падзеі. Ваш шлюб, нараджэнне вашага дзіцяці, павышэнне на працы, паступленне ў універсітэт, заканчэнне навучання. У вашым жыцці шмат важных рэчаў, але вы заўважыце, што па меншай меры 2 ці 3 не былі запланаваны. Вы не прачнуліся аднойчы і не сказалі: «Сёння я сустрэну чалавека, у якога закахаюся і ажанюся з ім». Гэта было не так. Вы проста пайшлі некуды, закахаліся, запланавалі і ажаніліся. А гэта праца, якую вы маеце. Вы працуеце ў кампаніі, вы прачнуліся аднойчы і сказалі: «Сёння я стану супрацоўнікам у гэтай кампаніі». Гэта так адбылася? Не, вы ўбачылі аб'яву, нехта запрасіў, вы пайшлі на сумуэ, прадставілі рэзюмэ, вас ухвалілі, і ў адзін дзень, калі вы нават не ўяўлялі, нехта патэлефанаваў вам і сказаў: «Вы пачынаеце працаваць заўтра». Глядзіце, як цікава. Я павінен мець мэты, каб паставіць сябе ў рух, але я павінен быць з розумам гатавым да лепшага, ці не так?
потым могуць з'явіцца іншыя, больш важныя магчымасці, чым тыя, на якія вы нацэлены. Вы павінны мець гэтую гнуткасць. І гэтая мэта не можа быць адной рэччу, павінна быць разнастайнасць. Не кладзіце усе свае яйкі ў адну карзіну. Хтосьці прыходзіць і забірае вашу карзіну, усё скончана, забірае усе вашы яйкі. Напрыклад, у вас ёсць толькі прафесія маці, якая з'яўляецца самай высакароднай прафесіяй на планеце Зямля быць маці, і вы прысвячаеце сябе цалкам быць маці. Паглядзіце, які рызыка вы маеце. Калі вы маці, аднойчы вашы дзеці вырастуць і сыдуць. Мы выхоўваем дзяцей для свету, яны не застаюцца з намі, яны пайдуць жыць сваім жыццём. І тады што вы скажаце? Ах, але цяпер я адчуваю пустэчу. Гэта сіндром пустога гнязда, гэта маці, якая прысвяціла ўсё сваё жыццё дзецям. Дзеці выраслі, пайшлі жыць сваім жыццём, а маці адчувае сябе самотнай. Таму вам патрэбна разнастайнасць, вам патрэбна фінансавая мэта, прафесійная мэта, сацыяльная мэта, сямейная мэта, мэта ў галіны здароўя. Што толку шмат зарабіць і атрымаць інфаркт ва ўзросце 40 гадоў? Варта гэта? Я не забяру нічога з сабою ў магілу, труна не мае кішэняў. Навошта зарабляць усе гэтыя грошы і сысці з жыцця, не атрымаўшы задавальнення? Таму павінны быць мэты для адпачынку, павінны быць разнастайныя мэты. Гэта вельмі важна. Выставіце мэту, і яе трэба успамінаць. Не успамінайце пра яе толькі 31 снежня і думайце, што ўсё вырашана. Не. Вы павінны успамінаць пра яе кожны дзень. Усходнікі бяруць фігурку, якую называюць дарума, не выдаюць і выдаецца вы яе. І малююць адно вока фігурцы, малююць правае вока фігурцы. І застаецца намаляваць левае вока. І ставяць гэтую фігурку на стол. Гэтая фігурка сімвалізуе мэту. Купіць новы дом. Таму кожны раз, калі ён глядзіць на гэтую фігурку, ён успамінае мэту. Яна служыць напамінам пра яе. Ёсць шмат дарум у пакоі, многія з 2 намаляванымі вачыма і некаторыя толькі з адным намаляваным вокам. Таму мэта павінна быць успомнена. Напрыклад, вы збіраецеся вучыцца медыцыны толькі таму, што гэта мара вашых бацькоў. Не. Усё гэта няправільна. Скажыце бацьку здаць уступны экзамен. Вы павінны дасягаць мэты, якая ваша, якую вы сапраўды хачаце. Паразумеліся? Калі усходнік сказаў, што купіць новы дом і калі купіць яго, пойдзе і намалюе другое вока фігурцы. Калі вы увойдзеце ў дом усходніка, вы ўбачыце, што ў пакоі ёсць шмат дарум. Многія з 2 намаляванымі вачыма і некаторыя толькі з адным намаляваным вокам. Бо мэта павінна быць успомнена, і гэтая мэта павінна быць ваша. Кожны з нас тут, каб жыць сваё жыццё. Таму вы павінны вельмі уважліва ставіцца да якасці мэтаў, якія ў вас ёсць. Якія мэты вы хочаце паставіць? Цяпер я хачу абмеркаваць з вамі нешта пад назвай адносіны. Адносіны, якія вы маеце ў жыцці, аказваюць велізарны ўплыў на канчатковы вынік. І гэтая адносіна залежыць ад парадыгмы, у якой вы жывяце. Уявіце сабе рыбу, якая ніколі не выхадзіла з вады. Яна не ведае, што жыве ў вадзе, таму што, каб яна ведала, што жыве ў вадзе, ёй трэба выпрабаваць тое, што не ёсць вада, каб зразумець, што яна жыве ў вадзе. Таму, калі вы жывяце ў парадыгме і ніколі не выхадзілі з яе, вы не ведаеце, што жывяце ў парадыгме. Вы можаце быць абмежаваныя. Яшчэ адна парадыгма была такая, што зямля плоская. Было немагчыма здзейсніць падарожжа вакол свету на пласкай зямлі. Калі канцэпцыя змянілася з таго, што зямля плаская, на тое, што зямля круглая, цяпер вы, мажацы, здольныя здзейсніць падарожжа вакол свету на круглую зямлю. Змена парадыгмы памнажае магчымасці. Што немагчыма для вас сёння, немагчыма ў парадыгме, у якой вы працуеце. Як толькі вы змяняеце парадыгму, гэта станавіцца магчымым. Здзейсніць падарожжа вакол свету на пласкай зямлі немагчыма. Як толькі зямля стала круглай, гэта стала магчымым.
Цікава ці не так, што немагчыма сёння і ў вашым жыцці, немагчыма на аснове парадыгмы, у якой вы жывяце. Яшчэ адзін важны урок, які я хачу перадаць вам. Звярніце ўвагу. Вы павінны перастаць турбавацца пра тое, што іншыя думаюць пра вас, таму што тое, што іншыя думаюць пра вас, не ваша праблема, а праблема іншых. Яны могуць думаць, што хочуць, так жа, як і вы можаце думаць, што хочаце. Калі вы павінны даваць справаздачу усім за тое, што вы робіце, вы не жывяце сваім жыццём, вы жывяце жыццём іншых. Таму мець пазітыўнае стаўленне, мець аптымістычнае стаўленне робіць усю розніцу. Напрыклад, калі вы пачынаеце што-небудзь рабіць, ваша думка павінна быць, што гэта атрымаецца. Калі вы выйдзеце на поле, думаючы, што прайграеце, вы не выйграеце ні адной гульні. Каманда, якая выходзіць на поле, думаючы, што прайграе, у выніку прайграе. Таму, калі вы пачынаеце праект, вы павінны ўкласці ўсю сваю энергію ў гэты праект, як быццам ён атрымаецца, і шансы на паспех вельмі вялікія. Я хачу перадаць вам важнае паведамленне. Звярніце ўвагу. Нашы праблемы, нашы лепшыя сябры. Вы не ведаеце, але праблема можа рэвалюцыянізаваць ваша жыццё. Вы страцілі працу, цяпер вы можаце стаць прадпрымальнікам. Ведалі? Не тое, што адбываецца ў вашым жыцці, вызначае, якім яно будзе ў далейшым, а тое, што вы робіце з тым, што адбываецца. Такім чынам, у мяне ёсць самаацэнка, камунікацыя, стаўленне, амбіцыі, мэты, праца і місія. Праца такая. У нас ёсць 24 гадзіны ў суткі. 8 гадзін мы спім, застаецца 16 гадзін. Вялікую частку гэтага часу вы будзеце інвеставаць у працу, праўда? Цяпер, калі вы працуеце на нешта, што не любіце, вы марнуеце частку свайго жыцця. А бярыце тое, што прыносіць задавальненне. Працуйце на тое, што вам падабаецца. Людзі, якія працуюць на тое, што яны хочуць аўтарэалізацыю, добрую аплату і магчымасць росту. Вы можаце убачыць, што калі вы працуеце ў кампаніі, якая плаціць вам мала, вы таксама не застанецеся там. Калі вы працуеце ў кампаніі, якая добра плаціць, але не дае вам рэалізацыі, вы стамляецеся. І калі вы там, але вас не павышаюць і не стымулююць, варта шукаць нешта лепшае. Ідэал на самай справе. Гэта дасягнуць таго, каб працаваць на сябе. Альбо лепш вы заўсёды працуеце на сябе, бо кампанія можа даць вам тэлефон, зарплату ў канцы месяца. Але калі вы паляпшаеце сябе, вы паляпшаеце сябе. У дзень, калі вы пакінеце кампанію, вы забярэце гэтае паляпшэнне з сабой. Напалеон Хіл даследаваў мільянераў і прыйшоў да высновы, што 85% мільянераў, перш чым стаць мільянерамі, працавалі на кагосьці. Але яны працавалі з наступным стаўленнем, працавалі так, як быццам кампанія была іх. Яны рабілі больш з іх намаганнямі, трацілі, як быццам гэта былі іх грошы, кіравалі кампаніяй, як быццам гэта была іх кампанія. У дзень, калі яны адкрылі сваю уласную кампанію, яны ўжо ведалі, што значыць быць уладальнікам кампаніі. Але што робяць большасць супрацоўнікаў? Ах, я тут проста супрацоўнік, не буду напружвацца. У дзень, калі я адкрыю сваю кампанію, вось тады і буду напружвацца. Але ў гэты час, калі ён быў супрацоўнікам, ён страціў магчымасць навучыцца быць уладальнікам кампаніі. Таму вы заўсёды працуеце на сябе. Засталася толькі адна рэч – амбіцыя. Ведаць, што такое кайдзен. Слова кайдзен у Японіі азначае бесперапыннае удасканаленне. Сёння лепш, чым учора, заўтра лепш, чым сёння. У 1945 год за Хіросіма і Нагасакі былі цалкам разбураны, 40% Японіі разбураны. Сёння Японія уваходзіць у 5 лепшых краін свету. Ведаеце, што здарылася? Вы уяўляеце, што 40% было разбурана, а зараз гэта адна з 5 лепшых краін свету. Запомніце гэтую філасофію пад назвай кайдзен – пастаяннае удасканаленне. Калі вы кажаце, я больш нічога не хачу ў жыцці, я кажу, тады пара вам памерці, бо вы тут, каб вучыцца.
Альбо лепш, калі вы памрэце, калі ператворыцеся, калі зменіце свой касмічны адрас, калі дасягнеце іншага боку, вам зададуць 3 пытанні. Першае пытанне: чаму вы тут навучыліся? Гэта школа, мы вучымся. Другое пытанне: як прахадзіла ваша падарожжа па планеце Зямля? Ці зрабілі вы яе лепшым месцам для тых, хто прыйдзе пасля вас? І апошняе, і самае важнае з усіх, яны спытаюць: ці каштавала вам больш, чым вы унеслі ўклад, ці вы унеслі больш, чым каштавала? Лепш, калі вы кладзеце галаву на падушку, каб спаць уначы, задавайце сабе адно пытанне: я каштаваў больш, чым унёс уклад, ці унёс уклад больш, чым каштаваў сёння? І гэтае сёння будзе сумавана праўда. Перш за ўсё важна улічваць гэта. Хочу ясна сказаць, што жыццё – гэта паслядоўнасць прывітанне і да пабачэння. Каб сказаць наступнае прывітанне, трэба сказаць да пабачэння. Вялікае прывітанне ў вашым жыцці вы не запомніце, але далі, калі прыйшлі сюды, на планету Зямля, вы прыйшлі сюды са слязьмі, і ўсе, хто быў тут, каб сустрэць вас, усміхаліся. Спадзяюся, што калі вы памраце, калі ператворыцеся, калі зменіце свой касмічны адрас, здарыцца зусім наадварот, што вы сышлі з усмешкай, бо выканалі сваю місію тут, і тыя, хто застанецца, будуць плакаць, бо вы сыходзіце. Вы павінны навучыцца працаваць з гэтымі 6 інгрэдыентамі: самаацэнка, камунікацыя, мэты, праца, стаўленне, амбіцыі. І як я сказаў, што адрознівае прафесіянала ад аматара, гэта цярпенне і настойлівасць. Мне не трэба турбавацца пра мае слабыя бакі, мне трэба канцэнтравацца на маіх мацных баках. Гэтыя моцныя бакі зробяць мае слабыя бакі знікаюць. Вось гэта галоўны сакрэт. Таму, калі вы не гатавы, няма сэнсу мне прапаноўваць вам 20 000 еўра ў месяц за выкладанне нямецкай мовы ў Германіі. Калі вы не размаўляеце па-нямецку, няма сэнсу. Таму, калі вы гатавы і магчымасць з'явіцца, бо яна з'явіцца, і ў бальшасці выпадкаў у форме праблемы, калі яна з'явіцца, і вы будзеце гатавы, людзі называюць гэта удачай. Удача – гэта нешта іншае, як магчымасць і ваша гатоўнасць схапіць яе. Гэта значыць, ваша удача ствараецца вамі. Той, хто безмэтна чакае, што нешта адбудзецца, не дачакаецца нічога. Гэта галоўная праблема. Будзьце гатавыя, калі з'явіцца вялікая магчымасць. Калі вы даглядзілі гэтае відэа да канца, пракаментуйце так: гэта сакрэт жыцця. Проста пракаментуйце гэта сакрэт жыцця. Калі я ўбачу гэты каментарый, я буду ведаць, што вы глядзелі гэтае відэа цалкам, і гэта паказвае, што вы цярплівы і настойлівы чалавек. Вы бліжэй да паспеху, чым тыя людзі, якія выйшлі на сярэдзіны відэа. Цяпер я думаю, што вы хачаце павялічыць свае веды яшчэ больш, праўда? Таму на вашым экране з'яўляецца відэа, дзе я навучу вас, як выйсці з беднасці і дасягнуць багацця за 6 месяцаў. Націсніце на яго і паглядзіце яго зараз.